крыжа імкнуся, з болем і скрухай на крыж позираю, да трона Бога на землі імкнуся. На крыж кладу я усе мои жадані, тут пробиваю грешных думок мрої, сенс я шукаю свой раскрыжаванні, де з-пад корони кров тече на скроні. Ставши под крыжом, стомленный собою, прагну я ў сердце нести крыж заўсёды, каб не глуміўся вораг надо мною, каб крочыць шляхам правды і свободы. Не заслужыў я ласки суцяшэння, бо вельмі доўга ад цябе хаваўся. Ты, Пане, клікаў да майго сумлення, а я у цемры моўчкі заставаўся. Ты, Пане, клікаў да майго сумлення, а я у цемры доўга заставаўся. Пане, ты бачыш, крыж твой не мінаю. Пане, ты бачыш, да крыжа імкнуся, з болем і скрухай на крыж позираю, да трона Бога на землі імкнуся. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Дорогие браты и сестры, сёння касцёл распачынае вялікі пост папельцовай серадой. Сёння мы так сабраліся, хоць гэта і працоўны дзень, але наша шматлікасць сведчыць аб тым, што мы маем пачуццё патрэбы гэтага часу, асаблівай ласкі, часу прыгатавання да уваскрасення Пана Езуса. І гэта час, пра які сёння будзем разважаць у Божым Слове, гэта час вельмі вялікай ласкі. Можа стацца так, што для некаторых з нас гэта будзе паследні папялец і паследні вялікі пост. І кожны дзень з'яўляецца для нас вялікім шансам для таго, каб наблізіцца да Бога, паяднацца з ім, а праз гэта атрымліваць штодзённа паўнату жыцця, штораз большую паўнату жыцця. Таму захвочваю сёння асаблівым чынам перажыць у духу пакоры і пакаяння гэты дзень. Сёння таксама ёсць магчымасць скарыстання святой споведзі, святары служаць для вас у сакраменце міласэрнасці, каб мы маглі з вялікай удзячнасцю Пану Богу распачаць гэты вялікі час. Гэта святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за пармерую Ядвігу Міхалькевіч, а таксама за памер іх сям'і Блажевіч і Яновіч. Перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. Браты І сёстры, што што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна, таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю,
усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, святым постом дай нам распачаць духовное змаганне, каб устрыманасць умацавала нас у барацьбе са злым духам, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Йоеля. Цяпер, кажа Пан, звярніцеся да мяне усім сваім сэрцам у посце, у плачы і галашэнні. Разрывайце сэрцы вашае, а не вашае адзенне, і навярніцеся да Пана Бога вашага, бо Ён ласкавы і міласэрны, доўгацярплівы і шматміласцівы, неахвочы да пакарання. Хто ведае, можа, павернецца ён і пашкадуе, і пакіне за сабой благаслаўленне, ахвяру, некрывавую з напояў для Пана Бога вашага. Затрубіце ў рог на Сіёне, асвяціце пост і склічце урачысты сход. Збярыце народ і асвяціце супольнасць, склічце старцаў, збярыце юнакоў і немаўлят, няхай выйдзе малады са свайго пакою, а маладая са свайго алькова. Няхай паміж бабінцамі алтаром плачуць святары, слугі Пана, і кажуць: «Пашкадуй, Пане, свой народ, і не аддавай спадчыны сваёй на ганьбу, каб язычнікі панавалі над ёй. Навошта будуць казаць між народамі: дзе іхні Бог? Тады парупіцца Пан ад сваёй зямлі і пашкадуе свой народ». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся надо мною, Боже, у великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое. Обмый целком меня от провинов моих, и очисти меня от греху моего. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Тобі одному я зграшив, і зло учинив перед Твоїми очима. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Чистое серце створив во мне, Боже, и отдавил во мне тривалый дух.
откинь меня от своего облича, и не позбав меня Духа Твоего Святого. Замилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Верни мне радость избавления Твоего, и умацуй меня Духом прихильным. Пане, открой мои устны, и в устны мои будут обвещать Твою хвалу. Замилуйся над нами, Пане, бо ми згрешили. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, від ім'я Христа ми з'являємося посланцями, якби самого Бога, який закликає проз нас. Від ім'я Христа просим, поєднайтеся з Богом, бо того, хто не ведає граху, Ён учинив грахом замість нас, каб ми у Ім сталися справедливостю Божою. Як супрацовники, ми закликаємо, каб ви не приймали ласки Божої даремно, бо Ён каже: «У час сприяльний я почув Тебе, і у день збавлення допомог Тебе. Вось цяпер час сприяльний, вось цяпер день збавлення». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божає. Сьогодні не робите жорсткими ваші серці, але слухайте голос Пана. Хвала Тобі, Слово Божає. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тобі, Пані. У той час Jezus сказал своим учням: «Глядите, не чините справедливости вашей перед людьми, каб яны бачили, інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў нябёсах. Калі даеш міласціну, не трубі перад сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая, каб міласціна твая была патаемнай, і Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. І калі молішся, не будь як крывадушнікі, бо яны любяць маліцца, стоячы ў сінагогах і на рагах вуліц, каб паказацца перад людзьмі. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Ты жа, калі молішся, увайдзі ў пакой свой і, зачыніўшы дзверы свае, маліся да Айца твайго, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Калі посціце, не будьце панурымі, як крывадушнікі, бо яны закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. А ты, калі посціш, намасці галаву сваю і абмый твар свой, каб паказаць, што посціш не перад людзьмі, але перад Айцом тваім, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Паважаныя браты і сёстры, мы сёння распачынаем час Вялікага посту і вельмі хутка ўжо за хвілінкі, за пару хвілінак пасыпем нашы головы попелам. Попел – гэта сімвал праха, сімвал таго, што не існуе, таго, што вельмі шмат на нашай зямлі, тое, што не мае ніякай вартасці. Калісьці святар каля нашай труны стане, вазьме горсть зямлі, кінуўшы, скажа: «Ты прохам ёсць і ў прах вяртаешся». Гэта, напэўна, момант, калі мы павінныя
прыпомніць сабе, што мы смертныя, што мы людзі, якія толькі нейкі час госцім на гэтай зямлю, гэтым свеце. Можа, яшчэ 80 год таму назад, можа, тады, калі пабудавалі, ці адбудавалі, перабудавалі гэты касцёл, тут таксама маліліся людзі. Прыходзілі працоўнікі, прыходзілі людзі зямлі, людзі працы, прыходзілі людзі з адукацыяй, можа быць, з нейкімі шляхецкімі тытуламі. Прыходзілі людзі, якія поўнілі нейкую місію ў грамадстве, лекары, вайскоўцы. Быць можа, стаялі каля гэтых калоннаў, маліліся, прасілі, дзякавалі. Можа, гэты пол быў прапітаны не адной слязою і потам малітвы. Але гэтых людзей ужо даўно няма, мы нават не ведаем іх імёнаў. Тыя дамы, у якіх яны жылі, альбо знесеныя, альбо жывуць ужо зусім іншыя людзі. Тое, да чаго імкнуліся, што прагнулі, сёння ўжо ў небыцці. Пасля нас таксама прыйдуць новыя людзі, якія будуць маліцца ў гэтай святыні, якой лічым нашай. Будуць людзі жыць у нашых дамах, будуць людзі карыстацца з таго, што мы здабылі, што пакінулі. І ў большасці з нас ужо нават не будуць памятаць нашых імён, прозвішчаў. Можа, нават пройдзе нейкі час, і гэта магілка на магільніку будзе таксама знішчана, знесена, будуць хаваць ужо іншых людзей. Жыццё наша вельмі хутка мінае. За хвілінку будзем пасыпаны попелам, сыпем гэты попел на галаву, бо менавіта ад галавы распачынаецца ачышчэнне. Галава – гэта тая частка цела, на якой знаходзіцца больш органаў пачуццяў, праз які мы пазнаем свет. Гэта зрок, гэта пах, гэта мова, гэта вушы. Пасыпаем нашыя головы попелам, таму што попел мае сваю якасць ачышчэння. Яшчэ некалькі, можа, дзесяткаў год таму назад людзі выкарыстоўвалі попел для чышчэння срэбра, чысцілі талерачкі, відэльцы, лыжкі, біжутэрыю. Напэўна, ведаем дакладна, як попел добра гэта ачышчае. Гэты гест, ён прыпамінае нам аб тым, што мы таксама павінныя задаць высілак нашаму ачышчэнню. Ачышчэнне заўсёды гэта працэс, які патрабуе ад нас цярплівасці. Можа, нават ён часамі можа быць вельмі балючы. Калі, праўда, мы што-то чысцім, прыкладаем нейкі фізічны высілак, прагнем гэта атадраць, выдраць гэты бруд, які ёсць, пыхцім, нават сродкі, сёння хімічныя, якія маем, шматлікія, у большасці вельмі часта патрабуюць таксама нейкага часу, каб папрацаваць гэтай шчоткай, праўда, каб аддзерці тое, што ўжо ўспілася вельмі глыбока, той бруд. Попел будзе нам прыпамінаць аб тым, што мы таксама патрабуем ачышчэння. Час вялікай ласкі. 40 дзён, якія Бог нам дае асаблівым чынам, каб мы маглі да яго наблізіцца. Гэта час, можа быць, мы вельмі часта ўспрымаем як такі цяжкі час, бо, ведаеце, насамрэч, гэта час вясны, гэта час, калі яшчэ вось гэтыя нашыя сакавік, красавік месяцы, яны такія зімовыя, калі нам не хапае ўжо вітамінаў, калі мы ўжо прагнем большага цяпла, а яшчэ вельмі часта вяртаюцца нейкія в'югі, марозы, і ўжо так нарвуемся з гэтай прычыны. Хочам, каб ужо было неяк цяплее. Падоўжваецца дні, ўжо вечар, 18 гадзіна, яшчэ светла. Гэта час, які, здаецца, можа быць такі вельмі цяжкі ўспрыманнем нашым, бо трэба пасціцца асабліва, трэба прыходзіць на набажэнствы, жальбы або крыжовага шляху. Захвочваюць нас, каб мы рабілі нейкія пастановы, каб ад чаго-то адмаўляліся, чи наадварот распачалі рабіць тое, што павінны былі прабіць. Дзецям, напэўна, кажуць, мусіш быць больш пільны ў навуцы, менш часу сядзець у інтэрнэце, у смартфоне ці планшэце. Старэйшыя людзі, быць можа, прагнуць менш часу праводзіць перад тэлебачаннем, перад тэлевізарам. Розныя маем пастановы, можа, хто-то з нас ввогуле гэтай пастановаў не мае.
Але так ці інакш мы сёння ў Евангелі чуем аб том, што Езус кажа пра гэтую менавіта лучнасць з Богам, якая можа быць вельмі сфальшаваная. Езус сёння кажа аб такіх трох паставах адносна Бога. Ён кажа, калі даеш міласціну, то рабі гэта патаемна. Каб мы не хацелі асаблівым чынам, можа лепей сказаць, каб мы хацелі асаблівым чынам у час гэтага вялікага посту папрацаваць над тым, што мы робім звонку, на показ. Што мы робім для таго, каб нас пахвалілі, што мы робім для таго, каб нас убачылі, каб нам падзякавалі. Гэта маскі. Ведаеце, маскі, якія падчас вялікага посту трэба змываць з нашага твары. Попіл мне заўсёды асацыюецца таксама з гэтым балотам, які, памятаеце, пан Езус зрабіў, плюнуўшы на зямлю, змяшаўшы са сваёй сліной і наклаўшы сляпому на вочы. Мы патрабуем менавіта такога попелу Божага, который б не толькі намасціў на нашу голову, але каб таксама і дакрануўся нашых вачэй, можа, нашага твару, усёй нашай галавы, усяго нашага цела, каб пранік аж так глыбока, аж да самай душы, аж стаўся такім сродкам ачышчэння нашага сэрца. Яно патрабуе ачышчэння. Сэрца, якое мы так любім вельмі часта паказваць на выявах, яно вельмі сімвал вельмі для нас знаёмы, але яно схаванае. Сэрца такі орган чалавека, які не бачны. Яно таксама схавана пад робрамі, не так лёгка да яго дабрацца. Інакш кажучы, тое, што патаемнае, павінна перад Богам станавіцца яўным. Час вялікага посту – гэта менавіта час, які мы можам выкарыстаць дзеля таго, каб так сталася. Пра другую маску Езус кажа таксама, калі мы менавіта молімся, то робім гэта насамрэч з шчырасці сэрца і патаемна. Могуць не мець ніякай вартасці нашыя доўгія малітвы. Можа быць, вартасць мець каротенькая малітва. Уздыханне да Бога. Памятаеце пра фарысея і мытніка, грэшніка, які стаяў у святыні і маліўся. Езус кажа, вось як моліцца фарысей, які дзякуе Богу за то, што ён не такі, як той мытнік, што ён плаціць падатак, складае ахвяры на святыню. А мытнік, стаўшы напрыканцы святыні, не асмеліваючыся падняць вочы, б'ецца ў грудзі і кажа, Божа, будзь літасцівы да мяне грэшнага. Браты і сёстры, што трэба ў нашым жыцці, каб сталася, каб мы запрагнулі вось менавіта ў такой шчырасці сэрца жалаваць, шкадаваць за свае грахі. Я на працягу сваёй святарскае служэння шмат ужо чуў споведзяў, вельмі шмат. І паверце мне, вельмі шмат гэта былі споведзі вельмі шчырыя. І ў большасці гэта былі споведзі тых людзей, якія насамрэч сустрэліся з Божай ласкай. Захацелі, запрагнулі. Бог нас праз нашыя выпрабаванні, цяжкасці, праблемы, які мы сустракаемся штодзённа, вядзе да сустрэчы з сабою. Трэба толькі мець вочы адчыненыя. Трэба толькі мець вось менавіта гэты попел, якім можна было бы нацёрці нашы вочы, ачысціць нашы вочы. Час вялікага посту – гэта час вялікай ласкі. Езус кажа таксама, калі посціце, не будзьце панурымі, не паказвайце, што вы посціце, каб іншыя здзіўляліся ці, праўда, хвалілі вас. Можа, гэта сёння не столькі з'яўляецца для нас актуальна, бо тады насамрэч шмат вельмі пасціла такім чынам, каб бачылі ўсе іншыя, што яны посцяць. Але сёння якасць нашага посту, пост недзеля посту. Я не ем мяса сёння чи ў пятніцу не толькі таму, што не ем, бо так прадпісана, але толькі таму, што таксама злучаюся з Езусам, які церпіць. Злучаюся з тым, які церпіць для мяне, не церпіць для самога сябе. Богу гэта цярпенне не было патрэбна, ён самавыстарчальны, ён мае ўсё, ён сама паўната, ён цярпеў для нас. І потым тут, стоячы ў гэтай святыні, у сваіх болях, у сваіх праблемах,
мы не маглі б сказаць, што пане Езу, ты не разумееш, каб ты ведаў, як мне больна, як мне цяжка, як мне адзінока, як я чуюся пакінуты, як я чуюся незразумелым, як я чуюся нічога не вартым. Бо гэта цярпенне, якое ён прайшоў, менавіта узяў на сябе усе гэтыя нашы цярпенні, іх добра ведае і разумее. Ці я магу гэты пост пражыць, учыніўшы што-то для Езуса, маленькае. Увогуле, быць можа, што не вельмі так шмат, што мне каштуе. Мы нават гэтага вельмі часта не гатовыя ўчыніць. Бо, быць можа, так насамрэч не верым Езусу. А можа быць, так насамрэч не разумеем, што мы цяпер перажываем. Што гэта за час Вялікага посту? Што за сабой нясе смерць, мука, ахвяра пана Езуса? Можа быць, мы так насамрэч яшчэ ніколі не чулі добрай навіны, можа, мы не чулі яшчэ Евангелля, можа, мы не ўслухоўліваліся ніколі ў слова, які Езус за нас кіруе, неяк так павярхоўна, так праўда, як вада па лёдзе, пралецелі гэтыя словы, альбо пралятаюць, бо сэрца маё скамянелае, зледзянелае, і нічога там дабіцца і прасякнуць туды не можа. Час Вялікага посту – гэта час, каб гэта сэрца адтаяла. Попел, каб ён паўстаў, ён павінен быў прайсці праз агонь. То, што мы там жыгалі, гэтай вербачкі, праўда, можа, нейкі паленішча, дрэва, яно калісьці было моцным, жывым. І сёння гэты попел, які пасыпем па нашых галовах, гэта было што-то калісьці жывое, што-то, што цешыла вока, што-то, што, быць можа, было патрэбным, і мы гэта выкарыстоўвалі. А сёння гэта будзе проста попел. Мы таксама попел. І толькі ад нас залежыць, ці гэта будзе попел на хвалу Пана, што мы будзем гарэць і згараць дзеля таго, каб любіць, ці толькі для таго, каб займацца самалюбствам. Ведаеце, наша жыццё – гэта гарэнне, як свечкі, толькі адна свечка гарыць, каб свеціць іншым, а другая свечка гарыць, каб толькі гарэць для самой сябе. Каму патрэбна свечка, якая не асвячае? Калі мы купляем нейкую свечку дэкаратыўную, чы з касцёла прыносім, ставім сабе на стол падчас малітвы ці падчас нейкага добрай вячэры, мужа з жонкай, то мы ж не ставім яе дзесьці, праўда, не хаваем. Ставім, бо яна стварае пэўную атмасферу. На малітве дадае нам нейкай пачуцця таямніцы, дадае нам нейкага камфорту, засяроджанасці на тым, што мы цяпер у прысутнасці Бога. Таму свечы выкарыстоўваюцца ў касцёлах аддаўна і па сённяшні дзень. Але кожная свяча, яна спаліваецца, яна згарае. Наша жыццё – гэта таксама. Мы згараем, або капцім, або згараем для сябе самых, альбо для іншага чалавека. Браты і сёстры, час папельцу – гэта час, калі Езус заклікае нас да добрага, глыбокага ачышчэння. Ведаеце, калі здабываюць руду, здабываюць потым срэбра ці золата, і можа мець чалавек нейкі кавалак срэбра ці золата, але проба яго будзе нізкая. Мы ведаем дакладна, што азначаюць гэтыя пробы, праўда? Калі хто мае нейкую біжутэрыю, там 500 нейкая проба, ну, кажам, у кілаграме 500 грам менавіта чыстае золата. Хто-то мае, можа, 900 нейкую пробу, кажам, вельмі добрае, якаснае золата, бо у кілаграме такого менавіта матэрыялу фактычна мала, без чаго 100% чыстае золата. Але кожны з нас на пачатку з'яўляецца вось такой брылай серабра ці золата. Калі вось так цяпер глядзіш, як здабываюць вось менавіта золата, то так насамрэч у цяперашніх гэтых кавалках пароды і не бачна. Гэта серыя масы. Потым драбяць, травяць, вытравліваюць, потым зноў, праўда, там розныя хімічныя працэсы, ажно напрыканцы насамрэч чыстае золата, толькі там з некалькі тоннаў вось менавіта гэтай руды напрыканцы выйдзе толькі горстачка, невялікі, можа, слітачак гэтага золата. Мы павінны таксама прайсці пра гэты час ачышчэння, каб таго, што маё, што я, якое вельмі раздутае,
Каб мы сёння маглі паглядзець, якое наша я, то мы бы заўважылі бы з прыкрасцю, што мы гэты касцёл не змяшчаемся. Што я наша піхае адно аднаго, і мы выпаўнілі гэты касцёл пад самыя берагі, што нават як гумовы расцягваецца. Але мы патрабуем такога ачышчэння, каб нас засталося мала майго я, але яно было чыстым, яно было насамрэч каштоўным. Бо 20 тонн руды, што яна каштуе? Як няма магчымасці працаваць. Але слітачак 5, 10, 30, 40, 20 грам золата ён каштуе. Таму жадаю, каб гэты час Вялікага посту быў для нас насамрэч часам вось менавіта такога падрыхтавання да глыбокай і вельмі якаснай сустрэчы з Езусам Уваскрослым. Яшчэ раз, гэта час вялікай ласкі. Нам ён даны. Шмат людзей мы ў нядзелю чуем на паверкацы святой мшы, на аб'явах. Молімся за людзей, які на гэтым тыдні адышлі з гэтага свету. Шмат людзей адыходзіць. І я гляджу, што не вельмі шмат старэйшых, вельмі шмат маладых. Таму стараемся. Дзякуем сёння Богу за то, што мы сёння маглі тут прыйсці. Шмат, напэўна, хацела бы, можа, лучацца праз інтэрнэт, хацелі бы быць ужо не могуць. З прычыны хваробы, можа, старшага ўзросту, можа, няма каму прывезці, бо не на месцы жыве чалавек не ў ашмянах. І гэта яшчэ таксама шанец. Таму хай таксама дзеці нашыя, якія бачаць наш прыклад добрага перажывання Вялікага посту, запрагнуць усім сваім сэрцам таксама якасна ад свайго дзяцінства карыстацца з таго, што Бог з такой вялікай любоўю дае кожнаму з нас. Амен. Бог наш ёсць Богам жывых, а не памерлых, не прагне нічой смерці, але чакае на вяртання, каб падарыць нас жыццём вечным, таму з даверам узносім да яго нашыя просьбы. Попелом? Шас попелом тады. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Бога Айца, каб з паўнаты ласкі сваёй паблагаславіў гэты попел, які мы пасыпем галовы нашыя на знак пакаяння. Божа ласкавы, Ты схіляешся да пакорных і прабачаеш тым, хто пакаяўся. Выслухай, просім, нашыя малітвы і літасціва благаславі Тваіх слугаў, якія будуць пасыпаны гэтым попелам, каб, захоўваючы 40-дзённы пост, з чыстымі сэрцамі змаглі браць удзел у пасхальнай таямніцы Твайго Сына, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Посип ми глови попьолем, удеж ми przed Panem czołem, zapustne śmiechy. Просьба стать всіх так, як на комунії. Zapustne śmiechy na stronę cierniową wimy koronę. Posypmy głowy popiołem,
Тихой ночью звачей моих Иисус слезы мне вытер. Не хвалюйся, сказал он мне, я заўсёды с тобой. Кину позирк на грешный свет, что загубленный тем рай, полный смутку казал так мне, сповни просьбу мою. Людям всім розкажи, що я назавжди полюбив їх, хай шукають моїх дорог, бо завсёди чекаю. В страшних муках життя отдав за людей на Голгофе, каб усе вечно жить могли, ты принял келих свой. Не забуду хвилины той, як спаткав мяне Єзус. Я не бачив, я быў сляпы, вочы мне ён адкрыў. Сповни просьбу мою, людям всім розкажи, що я назавжди полюбив їх, хай шукають моїх дорог, бо завсёди чекаю. Хай шукають моїх дорог, бо завсёди чекаю. Бог наш ёсць Богам жывых, а не памерлых, не прагне нічой смерці, але чакае на вяртанне, каб падарыць нас жыццём вечным, таму з даверам узносім да яго нашыя просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб былі яны сведкамі радасці, якая вынікае з веры ў тое, што Бог дае збаўленне, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія адвярнуліся ад Бога, каб яны прынялі яго словы і атрымалі ласку на вяртанне, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за неверуючых людзей, каб яны, адкрыўшы свае сэрцы і розум, спазналі жывога Бога, прысутнага ў касцёле, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія перажываюць асабістае няшчасце, каб перасталі спадзявацца толькі на ўласныя сілы і звярнуліся да Бога, які з любоўю дапамагае кожнаму чалавеку, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых, якія адышлі з гэтага свету па награду да Пана, асаблівым чынам за Ядвігу Міхалькевіч і за памерлых сям'і Блажевіч і Яновіч, Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай Еўхарыстыі, каб распачаты вялікі пост стаў для нас часам пакаяння і паяднання з Богам і бліжнімі, Цябе просім. Узгрань, Пане, на нас, якія стаяць перад Табою, і абудзі ў нашых сэрцах імкненне да святасці праз Хрыста, Пана нашага. Амен. С неба для нас даны.
Молитеся, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Божа наш Ойче, ласкава прыме ахвяру, якую урачыста складаем на пачатку Вялікага посту. Дай просім, каб праз учынкі пакаяння і любовямі перамаглі спакусы, і ачышчаныя ад грахоў маглі ўдзельнічаць у таемніцы мукі Твайго Сына, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Гору серце. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче ўсемагутны вечны Божа. Ты пажадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймоўвалі нашую пыху і, адкрываючы нашае сэрца на патрэбы бедных, дзяліліся з ім хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе у адзін голас усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышынях, благословенный той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам,
со святыми апостолами, святым Михалом Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи, заховал нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супакой покидаю вам, супакой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить Його супакоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супакой Пана нехай заўсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягонную. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, quia per crucem tuam redemisti mundum, quia per crucem tuam redemisti
праз гэта нас збаўляці. Несмяротны, моцны Божа, зразумець цябе хто можа. Ты для грэшных справядлівы, і для добрых міласцівы. Хоць анёлы ў небе блізка, прад табою паўшы нізка, сцяж на твар твой спаглядаюць, чым ёсць Бог, аднак не знаюць. Над анёлам Бог спрадвеку так не даў, як чалавеку, прыступаць да Бога смела, спажываць яго цела. Я таго не годзен, Пане, каб ва мне меў прабыванне. Скажы толькі адно слова, і душу мне збавіш знова. Молимся. Милосердный Боже, нехай прийняти сакрамент допоможе нам тривати у пості, каб Тобі було приємним наше устримання і оздоровила наші душі праз Христа Пана нашого. Амен. Зараз буде виставлення святішого сакраменту, заспіваємо пісні жальби, третю частку прославимо Бога і отримаємо благословення найсвятішим сакраментом на початок, пригожий початок гэтага Великого посту. Співаємо на початок адорації. О, Збавча Хостия, годна чти, co lud do niej swiedziesz bram, znój srogi męka wiernych ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy, władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Gorzkie żale przybywajcie, serca nasze przenikajcie, serca nasze przenikajcie, rozpłyńcie się me źrenice, toczcie smutnych łez krynice, toczcie smutnych łez krynice. Słońce, gwiazdy omdlewają,
Część trzecia. W tej części będziemy rozważali, co Pan Jezus cierpiał od chwili ukoronowania aż do ciężkiego skonania na krzyżu. Te bluźnierstwa, zelżywości, zniewagi, jakie Mu wyrządzono, ofiarujemy za grzeszników zatwardziałych, aby Zbawiciel pobudził ich serca zbłąkane do pokuty i prawdziwej poprawy życia oraz za dusze w czyściu cierpiące, aby im litościwy Jezus krwią swoją świętą ogień zagasił. Prośmy nadto, by i nam wyjednał na godzinę śmierci skruchę za grzechy i szczęśliwe w łasce Bożej wytrwanie. Duszo ziębla, czemu nie gorejesz? Serce me, czemu wcale nie truchlejesz? To czy Twój Jezus z ognistej miłości, krew w obfitości, ogień miłości
śmierci włócznią przeorany. Jezu mój kochany, Jezu od Józefa uczciwie i Nikodema w grobie pochowany. Jezu mój kochany,
sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech poddaje wiek wiekowi hymn triumfu, dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Panie Boże, daj nam godnie wielbić ukrytego w Najświętszym Sakramencie Twojego Syna, który został za nas zabity jak baranek, abyśmy mogli oglądać Go w wiecznej chwale przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.